Неўзабаве выбраў трэцяе скліканне каардынацыйнай рады. Мандат другога склікання доўжыцца трохі больш за год, а першае – цытата. 19 жніўня 2020 года пачала работу каардынацыйная рада, скліканне якой было ініцыянавана Святланай Ціхановскай. Каардынацыйная рада ставіць сваёй мэтай пошук шляхоў для пераадолення палітычнага крызісу ў Рэспублікі Беларусь і забеспячэння згоды ў грамадстве на падставе Канстытуцыі. Каардынацыйная рада не мае на мэце змены канстытуцыйнага ладу і знешнепалітычнага курсу. Што ж такое каардынацыйная рада праз 3,5 гады з пачатку яе існавання? Адказваем на гэтае пытанне. Прывітаначкі, я Артём Прапіснов, а гэта адзіны ў Ютубе афіцыйны канал каардынацыйнай рады. Абавязкова падпісвайцеся на нашы іншыя соцсеткі, калі вы не ў Беларусі, і задавайце свае пытанні ў каментарах, яны адчыненыя, і мы ўсё чакаем, мы ўсё чытаем. А зараз застаўка. Паехалі! Каардынацыйная рада, яшчэ вядомая як КР, КРБ, Каардынацыйны савет, КС, з'яўляецца прадстаўнічым органам беларускіх дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці. Рада дзейнічае на падставе асноватворных прынцыпаў Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь і статута каардынацыйнай рады. У жніўні 22 года перад агульнай канферэнцыяй дэмакратычных сілаў «Новая Беларусь» у Вільні каардынацыйная рада прыняла рашэнне аб рэарганізацыі сваёй дзейнасці ў межах фармавання новай канфігурацыі дэмакратычных сіл. Па выніку была сфармаваная каардынацыйная рада другога склікання шляхам дэлегавання ад дэмакратычных палітычных актараў, партый, арганізацый, грамадзянскай супольнасці, а таксама працэдуры кааптацыі самавылучэнцаў. Карацей, усе, каго я пералічыў, направлялі сваіх прадстаўнікоў і прадстаўніц у каардынацыйную раду. І вось тут заўсёды ідзе вельмі шмат крытыкі ды пытанняў, мол, дзе выбары, КР нелегітымен. Ну і маё любімае, хто ўсе гэтыя людзі. Паўтаруся, у склад другога склікання каардынацыйнай рады людзей дэлегавалі арганізацыі, напрыклад, НДА ці дыаспары. У выніку рэформы каардынацыйная рада вырасла да 115 дэлегатаў і дэлегатак. 27 чалавек з першага склікання захавалі свае паўнамоцтвы, у тым ліку 7 дзейных палітвязняў. 73 былі дэлегаваныя ад арганізацый грамадзянскай супольнасці і палітычнымі арганізацыямі, а яшчэ 15 былі прынятыя ў асабістай якасці, то бок самавылучэнцы. У цяперашні час каардынацыйная рада ўяўляе сабой самае шырокае прадстаўніцтва розных арганізацый грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных сіл Беларусі. У яе ўваходзіць больш за 90 палітычных грамадскіх арганізацый. І вось у мяне пытаннічка, якое я таксама чую. Чым займаюцца ўсе гэтыя людзі? Пытанне добрае, і яно рэальна вітае ў паветру, бо буйная частка паслугаў чальцоў ды чалінь каардынацыйнай рады застаецца непублічнай. Часцей за ўсё праз пытанне бяспекі, таму што каардынацыйная рада велізарнейшая пагроза на нелегітымную беларускую ўладу. Пагроза для рэжыма Лукашэнкі. У структуры дэмакратычных сіл Беларусі каардынацыйная рада выконвае функцыі прадстаўнічага органа, а аб'яднаны пераходны кабінет, то бок КПК, канцэнтруе на сябе выканаўчыя функцыі. У паўнамоцтвы КР уваходзяць задачы прадстаўніцтва інтарэсаў, арганізацыі публічных слуханняў па пытаннях мірнага транзіту ўлады ў Беларусі, а яшчэ распрацоўкі прапановаў, рашэнняў і агульных стратэгій дзеянняў для дэмакратычных сіл Беларусі, забеспячэнне транспарэнтнасці і грамадзянскага кантролю дзейнасці АПК. КР прымае справаздачы ад дзейнасці АПК і яго прадстаўнікоў ды прадстаўніц і ўяўляе нацыянальнай лідаркі Святлане Ціхановскай свае рэкамендацыі аб зацвярджэнні ці незацвярджэнні кандыдатур прадстаўнікоў ці прадстаўніц аб'яднанага пераходнага кабінета. Літаральна ў жніўні 23 года ў КР прайшлі адкрытыя слуханні аб справаздачнасці прадстаўнікоў АПК. А яшчэ КР арганізавала публічнае слуханне і абмеркаванне па пытаннях стратэгіі вызвалення палітычных зняволеных, еўрапейскай перспектывы Беларусі, канцэпцыі міжнароднай дзейнасці дэмакратычных сіл, стратэгіі пераходнага перыяда і не толькі. Рэальна было вельмі шмат адкрытых нейкіх слуханняў, таму абавязкова паглядзіце іх на гэтым канале, яны ў нас ёсць. І ў дадзены момант вельмі важна разумець, што працы зроблена рэальна вельмі шмат. Больш за тое, каардынацыйная рада стала шырокай аб'яднаўчай пляцоўкай для разнастайных дэмакратычных актараў і арганізацый грамадзянскай супольнасці.
Каардынацыйная рада зрабіла палітыку дэмакратычных сілаў больш падсправаздачнай і транспарэнтнай. Упершыню ў гісторыі дэмакратычных сілаў Беларусі лідары дэмакратычнага руху трымалі публічную справаздачу аб сваёй дзейнасці перад людзьмі падчас слуханняў, аб якіх я толькі што казаў. Шырокія кансультацыі па міжнароднай дапамозе, якія арганізавала Каардынацыйная рада і АПК, дазваляюць абгрунтавана падтрымліваць значны ўзровень падтрымкі для беларускай і грамадзянскай супольнасці, для дапамогі ахвярам рэпрэсій, падтрымкі дзейнасці ў галінах культуры, адукацыі, прыватнага бізнесу і абароны правоў чалавека. Вы толькі ўявіце, што, напрыклад, Сергей Алейнік, так званы міністр замежных справаў Беларусі, праводзіць публічную справаздачу па сваёй дзейнасці. Вы ўяўляеце? Я не. І вось вам яшчэ жарт. У Беларусі адбыліся сумленныя выбары. Але каб казка стала рэчаіснасцю, Каардынацыйная рада і працуе. Нягледзячы на складаную умову, мы намагаемся правесці максімальна празрыстыя выбары. Мы намагаемся паказаць транспарэнтнасць. Мы спрабуем да вас данесці, што палітыка мусіць быць публічнай. Дарэчы, выбары пройдуць у выглядзе ўсеагульнага прамога тайнага электроннага галасавання. Платформа для галасавання распрацоўвалася ў рамках праекта «Новай Беларусі» камандай беларускіх распрацоўшчыкаў пад кіраўніцтвам Паўла Лібера, таго самага, што стварыў чат-бот «Голас». Зараз не пужайцеся, будзе прыкладна 20 секунд складанай інфармацыі, якую я потым патлумачу, таму можете проста прагартаць на 20 секунд. Як сцвярджаецца, платформа для галасавання выкарыстоўвае дэцэнтралізаваны алгарытм верыфікацыі выбаршчыкаў, а таксама спецыяльна распрацаваную сістэму галасавання на аснове open-source тэхналагічных рашэнняў. Платформа абапіраецца на тэхналогіі дэцэнтралізаванага захоўвання дадзеных. На тэхнічным узроўні гэтыя дадзеныя немагчыма выдаліць, скрасці або падрабіць трэцяй асобе. І вось што гэта значыць, што сама, скажем так, праграма мае адкрыты зыходны код. То бок любы чалавек можа яго паглядзець і, што галоўнае, спраўдзіць пра спецыяльныя рэсурсы. Любы айцішнік можа праглядзець зыходны код на прадмет нейкіх махінацый ці шкодных праграмаў, я не ведаю, на што заўгодна. І як вы разумееце, гэта дадае поінтам у скарбонку транспарэнтнасці. Што тычыцца персанальных дадзеных, то дэцэнтралізацыя захоўвання дадзеных значыць, што ўсе дадзеныя будуць захоўвацца ў розных месцах. Выбары ў Каардынацыйную раду пройдуць па правілах прапарцыйнай выбарчай сістэмы, дзе будуць закрытыя спісы кандыдатаў. Кожны выбарца будзе мець адзін голас, які ён ці яна могуць аддаць за спіс выбарчага суб'екта. У размеркаванні мандатаў будуць удзельнічаць тыя спісы, якія пераадолелі мінімальны парог і, адпаведна, набралі 3% галасоў ад агульнай колькасці тых, хто прагаласаваў. У выніку будзе выбрана 80 дэлегатаў Каардынацыйнай рады на 2 гады. Выбарчая сістэма была зацверджана сумесным рашэннем Святланы Ціханоўскай і Каардынацыйнай рады. А права голасу на выбарах у Каардынацыйную раду маюць грамадзяне Беларусі, якім споўнілася 18 год і якія прайшлі працэдуру верыфікацыі асобы на платформе для галасавання. Спіс павінен складацца не менш, чым з 10 чалавек і ўлічваць гендерную квоту ў 40% жанчын. Але для парамілітарных структур такая квота 20%. Напрыклад, для палка Кастуся Каліноўскага ў спісе мусіць быць не менш, чым 2 жанчыны. Само галасаванне будзе адбывацца з 25 па 27 траўня шляхам тайнага онлайн-галасавання на тэхналагічнай платформе, пра якую я недавно вам распавядаў. Галасаванне тэхнічна будзе ўключаць у сябе 2 этапы: верыфікацыя выбаршчыка і непасрэдна галасавання. Для выбаршчыка ці выбаршчыцы будзе даступная магчымасць праверкі прысваення голасу адпаведнаму спісу, за які галасавалі. І гэта вельмі важна, таму што можна праверыць, ці прыйшоў свой голас. А зараз перабіўка перад канцоўкай. Тум-тум-тум. Напішыце ў каментарах, калі вы не ў Беларусі, як вам такі фармат, ці ён спадабаўся, ці не. І калі у вас ёсць нейкія пытанні да Каардынацыйнай рады, то таксама абавязкова пішыце іх у каментарах, а мы паспрабуем на іх адказаць. Жыве Беларусь!